Наступны прыпынак – 6-ты мікрараён. Прыпынак – 6-ты мікрараён. Наступны прыпынак – сярэдняя школа нумар 14. Наступны прыпынак – сярэдняя школа нумар 14. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце праезд. Білеты вы можаце набыць у кандуктара. Аплачаны праезд – гарантыя якасці паслуг. Прыпынак – сярэдняя школа нумар 14. Наступны прыпынак – электрамодуль. Наступны прыпынак – электрамодуль. Прыпынак – электрамодуль. Наступны прыпынак – стоматалагічная паліклініка. Наступны прыпынак – стоматалагічная паліклініка. Общественный транспорт – место быстрого распространения вирусной инфекции. Заходя в автобус, не забывайте надевать маску. Соблюдайте дистанцию. После поездки обрабатывайте руки антисептиком. И помните, ваше здоровье в ваших руках. Прыпынок – стоматологичная поликлиника. Наступный прыпынок – великий гостинец. Наступны прыпынак – вялікі гасцінец. Шановныя пасажыры, будзьце ўзаемаветлівы. Уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам і асобам са старэлага ўзросту. Прыпынак – вялікі гасцінец. Наступны прыпынак – парк Перамогі. Наступны прыпынак – парк Перамогі. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус у абавязковым парадку прад'яўляйце кандуктару-кантралёру або рэвізору грамадскага транспарту праязны білет або дакумент на права бясплатнага або льготнага праезду. Пры адсутнасці праязнога білета набывайце талон у кандуктара-кантралёра, не чакаючы наступнага прыпынку. Набыты талон сапраўдны толькі на адну паездку. Прыпынак – парк Перамогі. Наступны прыпынак – палац культуры. Наступны прыпынак – палац культуры. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце праезд. Білеты вы можаце набыць у кандуктара. Аплачаны праезд – гарантыя якасці паслуг. Прыпынак – палац культуры. Наступны прыпынак – музычны каледж імя Агінскага. Наступны прыпынак – музычны каледж імя Агінскага. Аўтобусны парк нумар 4 прадстаўляе насельніцтву горада і раёна ў арэнду аўтобусы для арганізацыі вясельных урачыстасцяў і другіх мерапрыемстваў. Прыпынак – музычны каледж імя Агінскага. Наступны прыпынак – фабрыка Юнона. Наступны прыпынак – фабрыка Юнона. Прыпынак – фабрыка Юнона. Наступны прыпынак – вытворчае аб'яднанне «Энва». Наступны прыпынак – вытворчае аб'яднанне «Энва». Прыпынак – вытворчае аб'яднанне «Энва». Наступны прыпынак – завод металаканструкцыі. Наступны прыпынак – завод металаканструкцыі. Прыпынак – завод металаканструкцыі. Наступны прыпынак – Здземелева. Наступны прыпынак – Здземелева. Канцавы. Канцавы прыпынак – Здземелева.